думаете, у Мінску жаданні збываюцца толькі пад Новы год? А вось і не. Сёння я покажу вам два месцы, дзе, паводле гарадскіх легенд, можна папрасіць у лёсу крыху удачы. У вялікім горадзе заўсёды ёсць месцы, пра якія ведаюць не ўсе. Адны проста праходзяць міма, а іншыя на хвіліну спыняюцца, каб загадаць самае важнае. У Мінску такіх месцаў таксама хапае. Пачнём з аднаго з самых вядомых гарадскіх сакрэтаў. Прама тут, у будынку мінскага чыгуначнага вакзала, ёсць залатая плітка. Кажуць, калі стаць на яе і загадаць жаданне, яно спраўдзіцца. Хтосьці просіць поспеху ў справах, хтосьці добрых навін, а школьнікі і студэнты часам прыходзяць сюды перад кантрольнымі экзаменамі. Бо калі ўжо хвалявацца, дык хаця б з невялікай падтрымкай звыш. Але тут галоўнае не пераблытаць, калі загадаць. На суседняй плітцы можна проста спазніцца на цягнік. Вакзал увогуле месца сімвалічнае. Тут хтосьці ездзі насустрач новаму, хтосьці вяртаецца дадому, а хтосьці проста затрымліваецца на хвіліну, каб падумаць пра сваё. І, магчыма, менавіта таму жаданні тут гучаць асабліва шчыра. А цяпер яшчэ адно месца, пра якое ў Мінску ведаюць тыя, хто любіць гарадскія легенды. У Міхайлаўскім скверы стаіць дзяўчына з парасонам. На першы погляд, звычайная гарадская скульптура, але з часам вакол яе з'явілася асаблівая гісторыя. Кажуць, калі дакрануцца да рукі дзяўчынкі і загадаць жаданне, яно таксама можа збыцца. І так, важны момант, дакранацца трэба да рукі, не да парасона. Бо Мінск горад ветлівы, але у яго свае правілы. Можа, гэта толькі прыгожыя гарадскія легенды, а можа, кожнаму з нас часам проста патрэбна месца, дзе можна на хвіліну спыніцца, паверыць у лепшае і сабрацца з думкамі. Асабліва, калі наперадзе важны дзень, экзамен або рашэнне, якое хвалюе. Так што, калі раптам вам спатрэбіцца крыху удачы, вы ўжо ведаеце, куды ісці. З вами была рубрика «Пойдзем з Карынай Рафеевай». До сустрэчы ў новым выпуску!